Тут прадстаўлены стэнд паліграфічных прадпрыемстваў рэгіёна, інсталяцыя, прысвечаная генацыду беларускага народа ў гады Вялікай айчыннай вайны. Госці змогуць азнаёміцца таксама з кніжнымі навінкамі. Запланавана прэзентацыя аповесці Уладзіміра Гаўрыловіча «Пад покрывам нябёсаў» з удзелам акцёраў народнага аматарскага тэатра «Гракі» Гомельскай абласной бібліятэкі. Интерес к выставке действительно большой. 20 стран представлено. Впервые на этой выставке будут представлены Объединенные Арабские Эмираты. Поэтому я, честно говоря, очень благодарен просто за то, что они понимают, насколько важно сегодня доносить вот это искусство книги до читателя. Хочется и расширить круг своих знаний, как-то чуть более углубиться в каких-то отдельных тематиках. Может быть, немного классики почитать. Из белорусской литературы то Владимира Короткевича, конечно же. Неважно. Сказки. Вот прекрасно посмотрела Корнея Чуковского сказки. Прекрасно. Дети уже выросли, внуков еще нет. Вот думаю, все равно купить. Кожны дзень выставы кірмаша будзе прысвечаны дзяржаве удзельніцы ЕАЭС. Учора 12 сакавіка быў дзень Рэспублікі Казахстан, сёння дзень Кыргызскай Рэспублікі, 14 сакавіка дзень Расійскай Федэрацыі, 15 сакавіка дзень Рэспублікі Беларусь, 16 сакавіка дзень Рэспублікі Арменія.